Тут на Генасамблеі ААН шмат абмяркоўваюць магчымыя мірныя перамовы па Ўкраіне. Безумоўна, мы падтрымліваем украінскую формулу міру. Вайна павінна быць скончаная. Украіна павінна вярнуць свае тэрыторыі, а вінаватыя панесці адказнасць. Аднак для нас, беларусаў, вельмі важна, каб падчас любых дамоўленасцяў былі ўлічаныя і беларускія нацыянальныя інтарэсы. Нельга дапусціць, каб Беларусь стала суцяшальным прызам для Пуціна і быў замацаваны цяперашні статус-кво. Бо без пазітыўных зменаў сітуацыі ў Беларусі любы мір не будзе даўгавечным. Таму тут падчас Генасамблеі ААН мы гаворым пра тое, што расійскія войскі павінны быць выведзены не толькі з тэрыторыі Ўкраіны, але і з тэрыторыі Беларусі, таксама як і расійская ядзерная зброя. Ваенна-палітычныя пагадненні паміж Рэспублікай Беларусь і Расіяй пасля 2020 году павінны быць ануляваныя. Шлях да трывалага міру ў рэгіёне павінен уключаць у сябе вызваленне беларускіх палітвязняў, правядзенне сумленных і свабодных выбараў у Беларусі пад міжнародным назіраннем, правядзенне канстытуцыйнай рэформы. Толькі дэмакратычна абранае кіраўніцтва Беларусі можа стаць гарантам для бяспекі ўкраіны, гэтаксама і іншых нашых суседзяў. Гэта наша пазіцыя і нашыя чаканні, якія мы агучаем падчас Генасамблеі. Цяпер абмяркоўваецца архітэктура бяспекі ўсяго рэгіёну, і мы хочам, каб Беларусь у гэтай новай архітэктуры была донарам міру і стабільнасці, а не пастаяннай пагрозай.